Што вы тут робіце сёння? У вас сёння няма прыёму, толькі ў наступны панядзелак. Я не прыходзіла на прыём, я прыйшла сюды сёння толькі каб убачыць вас. Дзякуй, але я ўжо занятая. Я ведаю, я таксама. Ну і што? Тады я пытаюся, чаму вы сёння ў чорным у гэтую праклятую спёку? Вы яшчэ не ўдава, я яшчэ не памерла. Я памру ад смеху. Я сёння ў чорным, таму што мне падабаецца чорны колер. Я таксама вось чаму мы любім адно аднаго. Мы не любім адно аднаго. Вы можаце какаць, я не магу. Я не ведаю, што лепш смяяцца ці плакаць. Я думаю, што добра рабіць і той, і другі, смяяцца і плакаць адначасова. Жыццё сапраўды няўдзячнае. І як жа гэта? Я кажу, я таксама прайшоў праз такую сітуацыю. Перажыць праз што? Это твоё моцнае каханне. Але мяне не кахалі ў адказ, як цябе. Каханне бывае дзе заўгодна, і яно не просіць дазволу ўвайсці. Куды ўвайсці? У маё сэрца. Боже мой, таму што кожны мужчына, калі закахаецца, становіцца ідыётам. Я не ведаю, можа, каханне ідыёт, я маю на ўвазе дурань. І што здарылася? Мая любоў, я таксама праз гэта прайшоў. Перажыць праз што? Это моцнае каханне. Зразумела, думаю, лепш за ўсё забыць яе. Я таксама так думаю. Я бачыў, што з гэтага куста не вылез ніводны сабака, ніякая жывёла. Нават переварацень можа выйсці, толькі паглядзі на сябе. Што я бачу? Паглядзі, ці зможаш ты ўбачыць. Ты яшчэ пра гэта не падумаў. А што я падумаў? Што ты падобны на пераваратня. Нарэшце хтосьці адважыўся сказаць мне праўду ў твар. Я даю перавагу шчырасці, а не хлусні. Я таксама, падумаўшы пра гэта, я думаю, мне пара сыходзіць. Дабранач, спадзяюся, ты знойдзеш жанчыну сваёй мары. Ну, не магу абяцаць, але паспрабую, нават калі гэта будзе пераварацень, як я. Я ўпэўнены, што ты знойдзеш самку. Пераваратня, і будзеш з ёй шчаслівы. Дзякуй за параду, паспрабую, можа. Я знайду самку пераваратня, і ў нас будзе шмат маленькіх пераваратняў. Ты меў на ўвазе маленькія пераваратніцы, пераваратні дзіцяці, гэта правільна. Правільна, ты трапіў кропку, ну я іду, а пакуль я буду практыкавацца ў гэтым новым слове. Я яшчэ не ведаў пераварацень дзіця. З найлепшымі пажаданнямі, мая любоў. Як цудоўна ты назвала мяне маёй любоўю. Не блытайце дабрыню з любоўю. Цяпер я сапраўды звар'яцэла, дабранач. Моя любоў. Сваё публіка тэатра выбухае аглушальным смехам. Што вы тут робіце сёння? У вас сёння няма прыёму, толькі ў наступны панядзелак. Я не прыходзіла на прыём. Я прыйшла сюды сёння толькі каб убачыць вас. Дзякуй, але я ўжо занятая. Я ведаю, я таксама. Ну і што?
Тоді я питаюся, чому ви сьогодні в чорному гетую проклятую спеку? Ви ще не удава, я ще не померла. Я сегодня в черным, тому что мне подобается черный колер. Я так само ось чому мы любим одно одного. Мы не любим одно одного. Вы можете кать, я не могу. Я не ведаю, что леп смеяться ці плакать. Я думаю, что добро робить и тое, и другое, смеяться и плакать одночасово. Часу сапраўды няўдзячнае. Як жа гэта? Я кажу, я так сама прайшоў праз такую ситуацию. Перажыць праз што? Это твоё моцнае каханне. Але мяне не кахалі ў адказ, як цябе. Каханне бывае дзе заўгодна, і яно не прасіць дазволу ўвайсці Куды ўвайсці? у маё сэрца. Боже мой, таму, што кожны мужчына, калі закахаецца, становіцца ідыётам.